4-3, 4-3! В студии для вас работает Люся Лущик. Жизнь народного артиста оборвалась через 8 месяцев после страшной автокатастрофы. Белорусский президент, как обычно, приехал за поддержкой на восток. Вітаю! Гэта другі сезон проекта #IMBY. І сёння я распавяду вам пра 2002 год. Цісні падабайку, подписывайся на канал, і мы пачынаем. У 2002 годзе у Беларусі з'явіўся новы гімн. Другога студзеня ствараецца конкурсная камісія па вызначэнні новага дзяржаўнага гімна. Праект анансуюць як маштабны і дэмакратычны. Кожны грамадзянін Беларусі зможа прыняць удзел у стварэнні галоўнай песні краіны, а лепшы варыянт людзі будуць выбіраць супольна. У выніку не прыдумаюць нічога лепей, чым перарабіць стары савецкі гімн, а вынікі галасавання проста праігнаруюць. Музыка для гімна БССР была напісана кампазітарам Нестарам Сакалоўскім яшчэ ў 44-м, а тэкст «Мы беларусы з братнюю Русю» прыдумаў Міхась Клімковіч. Гімн зацвердзілі толькі ў 55-м, калі аўтараў ужо не было ў жывых. Пасля распаду Саюзу словы пра сцяг камунізму, Леніна, імя, партыю і братнюю Русь прыбралі, і да 2002 года музыка Сакалоўскага гучала на мерапрыемствах без слоў. Сярод іншых прапаноўваліся такія песні, як «Жыві Беларусь», на словы Уладзіміра Някляева і музыку Васіля Раінчыка, «Марш 20-го года мы выйдзем з шчыльнымі радамі» і нават «Пагоня» Максіма Богдановича 16-го года на музыку Мікалая Шчаглова-Куліковіча. З некалькіх дзесяткаў варыянтаў, прысланых на адбор, камісія выбірае свой шорт-ліст з 5 кампазіцый. Это «Красой Беларусь», музыка Раінчыка, словы Пранчака, «Радзіма моя дарагая», музыка Уладзіміра Алоўнікава на верш Алеся Бачылы, напісаны яшчэ напрыканцы 40-х. Радзіма моя дарагая, ты ў шчасці жаданым жыві. І адразу 3 новыя варыянты тэксту на музыку старога гімна БССР за аўтарствам Уладзіміра Карызны, Змітрака Марозава і Івана Карэнды. 8 траўня Лукашенка ў зале Палаца Рэспублікі асабіста праслухае ўсе 5 фінальных варыянтаў. Вердыкт кіраўніка: идеального текста пока нет, но нужно выбирать текст на музыку Соколовского. В любом случае решать будет народ. У народным галасаванні прымаюць удзел усяго 113 тысяч чалавек. Першае месца займае «Красой Беларусь», другое «Радзіма моя дарагая», а 3 варыянты на музыку Сакалоўскага, адпаведна 3-е, 4-е і 5-е месцы. Камісія, якую зусім выпадкова узначальвае асабіста Лукашенка, прымае дзіўнае рашэнне выбраць варыянт, які заняў 3-е месца. «Мы беларусы мірныя людзі» на верш Уладзіміра Карызны, таму што сумарна большасць грамадзян прагаласавалі за музыку Сакалоўскага. Такім чынам, у чарговы раз выбар беларускага народа быў ператвораны ў фарс. Адметны той факт, што ў новым гімне ёсць радок «Вечна жыві і квітней Беларусь», у той час як лозунг «Жыве Беларусь» лічыцца антыдзяржаўным, а праз 20 гадоў і ўвогуле будзе прызнаны экстрэмісцкім. 20 лютага ў чвэрцьфінале зімовых алімпійскіх гульняў у Солт-Лейк-Сіці адбываецца гульня, якую журналісты назавуць «Новы цуд на лёдзе».
Чвэрцьфінал са шведамі спачатку разглядаўся як лагічны канец турніра. Для зборнай ужо былі набытыя квіткі дадому на наступны дзень, а трэнер крыкуноў зарэзерваваў рэстаран пасля матча для развітальнай вячэры з камандай. Гульня ішла пад татальную дыктоўку шведаў, якія сустрэлі нейкі фантастычны шансунак Андрэя Мезіна, які адбіваў самыя неверагодныя кідкі па сваіх варотах. Перад апошнім перыядам у раздзявальні капітан зборнай Андрыеўскі папрасіў каманду аддаць гульні ўсе сілы, на што атрымаў аптымістычны і жартоўны адказ. У нас наперадзе яшчэ 2 матчы. Меліся на ўвазе патэнцыйныя паўфінал і фінал. За 2,5 хвіліны да канца лік 3-3. Абаронца Уладзімір Копаць магутным кідком лупіць у бок шведскіх варот і практычна з цэнтра пляцоўкі шайба трапляе ў маску брамніка шведаў Томі Сала і адскоквае ў вароты. Пасля фінальнага свістка легенда НХЛ швед Мат Сундзін эмацыйна казаў: «Калі б беларусы пасадзілі ў цэнтры лядовай пляцоўкі дрэва, то яно б вырасла». Амерыканскія спартоўныя каналы зрабілі матч падзеі дня, а на наступны дзень трэніроўку зборнай Беларусі наведала цэлая армія журналістаў. Новага цуда на лёдзе, на жаль, не здарылася. У паўфінале Беларусь разгромна прайграе Канадзе 1-7, а потым за 3-е месца 2-7 Расіі. 4-е месца Беларусі на Алімпіядзе 2002 застанецца яе лепшым дасягненнем у гісторыі. У мяне на канале ёсць выпуск пра наш хакей, якім вы дакладна будзеце ганарыцца. Вельмі раю вам яго паглядзець. 1 сакавіка у Беларусі пачынае сваё вяшчанне первы музыкальны тэлеканал, тым самым адкрываючы новую эру забаўляльнага тэлебачання ў рэспубліцы. Упершыню ў краіне з'явіўся тэлеканал, арыентаваны на моладзь. Іншых музычных тэлеканалаў на той момант у Беларусі банальна не было, таму вырашылі не мудрагеліць і назвалі яго первай музыкальнай. У канала адразу 3 перавагі. Ён вяшчае кругласуткава, круціць актуальныя кліпы, у тым ліку айчынных выканаўцаў, і ў канала ёсць інтэрактыўная камунікацыя праз бягучы радок. За невялікі кошт можна размесціць аб'яву, паведаміць пра тое-сёе са свайго жыцця, вы сталі татам, здалі сесію, выйшлі замуж, або банальна 3 весёлых пацана сидят на каменнай горке і хацят пазнакоміцца з прикольнымі дзяўчатамі. Дзяўчата, прыязджайце. Таксама за грошы можна замовіць трансляцыю любога музычнага відэа, чым карыстаюцца дамарослыя рок-зоркі для самапіяру. Так, напрыклад, аматарскі кліп «Закройце глаза» невядомага мінскага поп-рок гурта крутіцца па 20-30 разоў на дзень. Асаблівай папулярнасцю карыстаюцца віджеі Катя Пытлева і Люся Лушчык. Всем привет! В эфире первого музыкального телеканала 120/80 News. В студии для вас работает Люся Лущик. На канале выходят рубрики 21, 120/80, Web7 и Кросс-допрос. У 9-м годзе за спаду цікавасці да музычнага контенту на фоне развіцця YouTube канал перайдзе на гумарыстычны фармат. У студзені 10-го пасля рэбрэндынгу назва «Первый музыкальны» будзе зменена на БТБ. Сябры, вялікі дзякуй за вашы данаты, за вашу падтрымку. Калі вы хочаце, каб выпускі на маім канале з'яўляліся часцей, вы можете падтрымаць мяне і мой праект, заданаціўшы праз сервіс Buy Me a Coffee. Спасылка ў апісанні да гэтага роліка. Вялікі вам дзякуй. У красавіку выходзіць чарговы альбом нейрадзюбеля. На ім гучыць адна з самых галоўных песень беларускага рока. Я памру тут! Мінскі калектыў яшчэ знаходзіцца на піку сваёй папулярнасці і запісвае апошні альбом у залатым так званым складзе. Галоўны хіт альбома называецца «Тут бай». У надрыўным прыпеве ўсяго 3 словы «Я памру тут». Я памру тут. Я памру тут. Цалкам рускамоўны гурт здзіўляе слухачоў, выпускаючы песню на беларускай мове з магутным пасылам. Александр Кулінковіч кажа ў інтэрв'ю, што ў ім нарэшце прачнулася нацыянальная свядомасць і што сапраўдны беларус не абавязкова павінен тут нарадзіцца, але ён абавязаны тут памерці. У клубе «Алькатрас» здымаецца кліп, у якім гледачы назіраюць за смяротнай карай на электрычным крэсле, нібыта за забаўляльным шоу, а пасля разбіраюць рэшткі і вопраткі пакаранага смерцю на сувеніры. Кліп трапляе ў
праву жорсткую ратацыю першага музычнага, яго замаўляюць кожныя некалькі гадзін. «Я памру тут» становіцца адным з галоўных хітоў лета 2002 года, а пасля стане і адной з галоўных песень айчыннага рока. Дарэчы, у мяне на канале некалькі тыдняў назад выйшаў дакументальны фільм пра Сашу Кулінковіча, пра яго жыццё і яго смерць. Абавязкова паглядзіце. 14 траўня самы вядомы музыка ў гісторыі Беларусі трапляе ў жудасную аварыю. Кіраўнік ансамбля песняры і народны артыст Савецкага Саюза Уладзімір Мулявін вяртаецца ў Мінск са свайго загараднага лецішча. На закругленні трасы Калодзіш-Ізаслаўль мерседес артыста на вялікай хуткасці выязджае на сустрэчную паласу, а потым вылятае ў кювет, дзе ўразаецца ў дрэва і перакульваецца. Выпадковы сведка выклікае ДАІ па мабільным тэлефоне і экіпаж ДПС прыязджае праз 5 хвілін. На шчасце, побач выпадкова аказваецца карэтка хуткай дапамогі, якая аператыўна дастаўляе Мулявіна ў рэанімацыю другой гарадской клінічнай бальніцы Мінска. Стан лідара песняроў стабільна цяжкі, вельмі сур'ёзна пашкоджаны хрыбетнік. Пытанне пра алкагольнае ап'яненне ўрачы ігнаруюць. Паўзуць чуткі, што Мулявін быў за рулём не то пад градусам, ці то з цяжкага пахмелля. Мулявін застаецца цалкам паралізаваны. У Менск прылятае Іосіф Кабзон і прапаноўвае перавезці Мулявіна ў Маскву. Там яго кладуць у галоўны ваенны клінічны шпіталь імя Бурдэнкі. Пасля аварыі Мулявін 8 месяцаў прабудзе цалкам нерухомы и помре 26 студеня наступного года. 26 января 2003 года не стало Владимира Мулявина. Жизнь народного артиста оборвалась через 8 месяцев после страшной автокатастрофы и долгой реабилитации сначала в Минске, а потом в Москве. Пасля развітальнай цырымоніі ў Менску адзін з самых вядомых музыкаў у яе гісторыі будзе пахаваны на ўсходніх могілках сталіцы. Прэзідэнт Расіі Владзімір Пуцін прапаноўвае беларускаму калегу значна паскорыць ход інтэграцыі. На сустрэчы ў Санкт-Петербурзе Пуцін прамаўляе легендарную фразу «Мухі аддзельна, котлеты аддзельна». Прапанова Пуціна надзвычай радыкальная. Ужо ў траўні наступнага года ў Беларусі і Расіі неабходна правесці рэферэндум па пытаннях поўнага аб'яднання. У снежні праводзяцца выбары ў адзіны парламент, а вясной 4-го года выбары адзінага прэзідэнта. Мяркуючы па тэрмінах, у выніках рэферэндума Пуцін нават не сумняецца, разглядаючы яго як фармальнасць. Фактычна ён прапануе аншлюз Беларусі, то бок поўнае яе паглынанне Расіяй. Фактически потеряв возможности для диалога с Западом, белорусский президент, как обычно, приехал за поддержкой на Восток. Он даже готов на смягчение своей позиции по Союзу, ведь это его последняя надежда на политическое выживание. Лукашенко обураны. Даже Ленин и Сталин не додумались до того, чтобы раздробить республику и включить в состав СССР. Никто не пойдет на то, чтобы порезать Беларусь на части и включить ее в состав пусть даже братского государства. У выніку Лукашенко выступае як абаронца суверэнітэту краіны. Ён адхіляе ўсе схемы Пуціна і пра ўваходжанне Беларусі ў Расію 6 абласцямі на правах суб'ектаў, і пра аўтаномію ў складзе Расіі, і нават мадэль еўразвяза. Інтэграцыя паціху працягнецца, але размовы пра адзіную дзяржаву спыняцца. 3 чэрвеня на Менскай плошчы Якуба Коласа адбываецца дзіўны мітынг. Патрабаванні у мітынгоўцаў не палітычныя. Яны хочуць глядзець футбол. Міліцыя не ўмешваецца, нікога не затрымліваюць. У Японіі і Паўднёвай Карэі праходзіць чэмпіянат свету па футболе. Звычайна беларускія тэлевізіёншчыкі не праймаліся купляй правоў на трансляцыю гульняў, бо насельніцтва глядзела іх па расійскіх тэлеканалах. На гэты раз кампанія Кірхмедыя абмяжоўвае правы на трансляцыю, і яны распаўсюджваюцца толькі на Расію. Ідзе 4-й дзень чэмпіянату, у Беларусі паглядзець яго зусім няма дзе. Некалькі сотень расчараваных заўзятараў выходзяць на плошчу Якуба Коласа, трымаючы плакаты «Где наш футбол?», «УРТ, РТР, автогол», «БТ, позор», «Мир смотрит футбол, а мы…». Апозіцыйныя партыі, канешне ж, падтрымліваюць пратэстоўцаў. БТ ў хуткім парадку за $500 000 купляе ў Кірхмедыя правы на трансляцыю і пачынае паказваць чэмпіянат на тэрыторыі Беларусі, але ўжо са стадыі плэй-оф. Гэты пратэст быў практычна унікальным у гісторыі Беларусі выпадкам таго, як мітынгоўцы дабіліся выканання сваіх патрабаванняў.
330 сторонок з найноўшай гісторыі Беларусі. Першыя 15 гадоў нашай незалежнасці. Сябры, гэтая цудоўная кніга, па якой я раблю гэты праект, змяшчае шмат тэксту, шмат крутых фотак, шмат рэдкіх малюнкаў. Усё, што вы хаце ведаць пра гісторыю нашай краіны. Калі у вас яшчэ яе няма у вашай хатняй бібліятэцы, вы можете набыць яе па спасылцы у апісанні да гэтага роліка. Зараз вялікая зніжка ў краме Кірмаш. Дзякуй. У 2002 годзе краіна даведваецца пра персанажаў Сашу і Серожу. Двух смешных калдыроў у растаманскіх шапках з накладнымі насамі, якія лупяць на трасянцы і спяваюць, не трапляючы ў ноты. Вечер наступает, спать хотят все люди. На ночь чистить зубы никогда не будем. За вобразамі хаваюцца лідар ляпіса Трубецкога Сергей Михалок і яго сябар-мастак Алексей Хацкевіч. Сам дуэт выкарыстоўвае ў адносінах да сябе паўцэнзурны скарот «сасі». Яшчэ падчас вучобы ў мастацкай школе у сярэдзіне 80-х Хацкевіч пазнаёміўся з двумя выхадцамі з вёскі, братамі Сашам і Сярожам. Іх манера размаўляць і ход іх думак проста ўзарвалі мозг маладому мастаку, і ён пачаў маляваць коміксы пра прыгоды гэтых персанажаў. Для апісання сваіх герояў Хацкевіч прыдумаў тэрмін «калдыр». Мабыць, вытворнае ад дзеяслова «калдырыць», то бок «бухаць». Сергей Михалок лічыць, што калдыр – гэта цёмны бок кожнага чалавека. Забыўся пачысціць раніцай зубы – калдыр. Пайшоў у краму ў хатніх штанах – калдыр. Даў выспят кокосцы – калдыр. Дуэт з'яўляецца ў перадачы «Калыханка» на Первом музыкальном. Ну в этом смысле, я говорю в духовном. А что дерни отсюда? Дернешь в палатку, наоборот, в палатку дергают те, кому надоело шум городской, жизнь. Дзе штовечар цягам 10 хвілін вярзе поўную лухту, пасля чаго выконвае калыханку для дарослых. Гэта песня імгненна робіцца хітом у Беларусі. Спать хотят вагоны, в пачках макароны. Саша и Сережа засыпают тоже. Музычны крытык Вітаўт Мартыненка жорстка адрэагуе на творчасць гурта. Калі будзе створана Беларуская Саўковая Рэспубліка, ляпісы будуць там суперзоркамі, абавязкова. Іх Саша і Серожа проста здзек над нашай культурай. Гэта сцёбная эстэтыка служыць рускай ідэі па размыванні ўсіх нацыянальных культур. Маўляў, мы ўсе адзіная Русь. Трасянка цудоўна падыходзіць для таго, каб паздзеквацца над беларусамі. Узімку 2003 года у эфіры мінскага Альфа-радыё з'явіцца опера для лянівых, дзе Саша і Серожа будуць пераказваць сюжэты вядомых пастановак так, як яны іх разумеюць. У 2005 годзе гурт выпусціць альбом сваіх песень пад назвай «Скаты». Потым актыўнасць Сашы і Серожы пакрысе пачне спадаць. Чуткі пра адраджэнне дуэта ўзнікнуць у 20-м, але ў рэальнасць не ўвасобіцца. Хацкевіч пасля гэтага працягне працу ўжо без Сергея Михалка. 22 верасня на БТ упершыню выходзіць перадача «Падарожжы дылетанта». Вялізнага росту вядучы ў капелюшы з сакваяжам і парасонам у руках вандруе па беларускіх вёсках і распавядае пра гісторыю на матчынай мове. Яго завуць Юры Жыгамонт. Жыгамонт называе сябе 100% беларускім падарожнікам. Даследуе толькі Беларусь і зусім пра гэта не шкадуе. Ён служыць у Менскім тэатры юнага гледача, але прызнаецца, што марыць жыць у вёсцы і там выхоўваць дзяцей. Пасля таго, як кантракт з БТ закончыцца, перадача пераедзе спачатку на СТБ, а потым у інтэрнэт на партал Тутбай. Назвы будуць мяняцца. Падарожжа Жыгамонтам, новае падарожжа дылетанта, прыгоды дылетанта. Агулам будзе знята некалькі соцень выпускаў. Гледачы СТБ назавуць Жыгамонта самым любімым вядучым, а ў 12-м годзе дзяржава ўзнагародзіць яго ганаровым знакам за ўклад у развіццё культуры Беларусі. У чэмпіянаце Беларусі па футболе адбываецца даволі рэдкая з'ява. Каманды БТ і Неман Гродна заканчваюць спаборніцтва, набраўшы па 56 ачкоў кожная. Федэрацыя футбола прызначае залаты матч паміж двумя камандамі для вызначэння чэмпіёна. За 4 туры да канца спаборніцтва Неман апярэджвае БТ на 7 ачкоў. Чэмпіёнства ўжо практычна перадвызначана. Аднак змазаная канцоўка сезона гродніцаў даводзіць іх да адзінага ў гісторыі чэмпіянату Беларусі так званага залатога матча. Матч праходзіць 8 лістапада на нейтральным для абедзвюх каманд менскім стадыёне «Трактар» у дзённы час.
Пануе жудасны холад, тэмпература каля нуля, на трыбунах каля 7000 заўзятараў. 90 хвілін матча заканчваюцца з лікам 0-0. Нічыйнага выніку ў залатым матчы быць не можа, таму каманды пачынаюць гуляць дадатковы тайм. Адзіны гол у матчы на 102-й хвіліне забівае абаронца барысаўчан Валерый Тарасенко. Батэ другі раз за сваю гісторыю становіцца чэмпіёнам Беларусі. 25 кастрычніка выходзіць альбом гурта «Ці не толкай» пад назвай «Імей в виду». У сваім новым кліпе «Ці не толкай» нават не хаваюць уласнай несур'ёзнасці. Аднак прапанова на несур'ёзны рок у краіне вышэйшая, чым попыт на яго. Гурт актыўна спрабуе знайсці сваю аўдыторыю, але не патрапляе ні ў адзін з напрамкаў. Гэта не беларускі рок, не альтэрнатыва і не панк, а хутчэй чарговае перайманне ляпісаў ці лепрыконцаў, чая папулярнасць пачынае ўжо ісці на спад. Неўзабаве нават сам Сергей Михалок разумее, што музычны рынак больш не зацікаўлены ў такім фармаце і пачынае перабудову ва ўласным калектыве. Музыкальная газета сустрэне выхад альбома з едлівай рэцэнзіяй. Гэта жывёла яшчэ менш пачала нагадваць ляпісаў, але красці, запазычваць, стылізаваць, дзе толькі магчыма, што тэкстава, што музычна, не пакідае. Акрамя таго, музыкалка робіць прарочную прапанову прадаць песню «Дай чужбинушка» менеджерам гурта «Любэ». Сидит и ждет меня, старушка мать сидит и небо тихо просит. Праз пару гадоў, не знайшоўшы свайго слухача ў рок-асяродку, «Ці не толкай» цалкам перафарматуецца, з ногу свяло, ператварыўшыся ў «Любэ». Крыўлянне з гітарамі будзе адкладзена ў бок, усе удзельнікі пачнуць спяваць, стоячы на сцэне ў роўным шэрагу ў белых кашулях і манатонна пакалыхваючыся. Что мне день, что мне ночь, что мне сотни лет вдали с другой. Назвы песен кажуць самі за сябе. Нас з сабой судьба ламала, браці афіцеры, мы родом из спецназа, полоса приграничная, этот бой мы слили. Ужо наступны альбом «Как же долго я тебя искал» з песнямі пра пацаноў, мужчынскае сяброўства, спецназаўцаў і іншых сілавікоў 3 гады запар будзе ўваходзіць у топ-продажаў сеткі «Містэрыя Гаўку». Таксама ён атрымае прэмію «Поп-альбом года», а кліп «Нас з табой судьба ламала» набярэ ажно 11 мільёнаў праглядаў на Ютубе. Ложь, что пацаны не плачут, тихо-тихенько, тихонько, робко боязно легонько. Гэта быў 2002 год. Наступны 2003. Джей Морс, Анастасія Слуцкая, памёр Васіль Быкаў, Макс Мірны, першая ракетка, Салей у фінале Кубка Стэнлі, прыбралі кіёскі, закрылі ліцэй Коласа, трыб'ют НРМ і Крэм-бамбуля. Калі вы яшчэ не паглядзелі першы сезон майго праекта пра 90-е, вы можаце зрабіць гэта зараз.